Гэта будзе звычайны дзень, жоўтае сонца і неба блакітнае, толькі в вачах людзей зноў надзея. Максім Знак сёння. Хто гэта? Ну, гэта я, беларус, які жыве ў Польшы. А я ўвогуле такі вельмі аптымістычны чалавек. Беларусы дачакаюцца справядлівасці. Все дачакаліся, і беларусы дачакаюцца. Калі ты будзеш адчуваць, што гэта не тое ты зрабіў, то дрэнна. Калі думаеш, што так і трэба, будзеш з усмешкай свой адбітак узірацца. У Беларусі будучыні вы кем хочаце быць? Быць сабою, што можа быць прасцей. Прывітанне, Максім. Дзякуй вялікі, што пагадзіліся на гэта інтэрв'ю, і вельмі рады бачыць вас на волі, вы вельмі добра выглядаеце. Распавядзіце, як вы сябе адчуваеце? Ну, адчуваю я прыблізна так, як выглядаю. Калі выглядаю добра, то я адчуваю добра. Ніякіх фатальных хвароб няма. Все нейкія праблемы, якія вынайшлі лекары, бо калі да іх звяртаюцца, яны ж павінны знайсці штосьці, што штайка мне так. Все гэта выпраўляльна, зараз я гэтым займаюся, выпраўляю. Вы ўжо 5-й месяц на волі, ці адаптаваліся ўжо да жыцця? Да жыцця я адаптаваўся, а вось тое, што 5-й месяц паверыць не магу, бо для мяне гэтыя ўсе месяцы неяк раз і прайшлі. То бок няма такога адчування, што прайшло ўжо больш за 4 месяцы. Падаецца, што вось некалькі тыдняў, таму што вельмі хутка ідзе час, і заўсёды адчуванне, што не паспяваеш чаго рабіць, таму што шмат больш магчымасцяў таго, што рабіць, і таму часу не дастае на ўсё. Вы зараз жывяце ў Варшаве. Распавядзіце, вось як выглядае ваш дзень? Што вы робіце? Кожны дзень, а ў мяне ёсць звычка, я спрабую планаваць свой час. У мяне ёсць раніцай спіс нейкіх задач, можа ў галаве, можа нават напісаны, што я мушу гэты дзень зрабіць. Ось, таму ранкам я так у галаве праганяю тое, што я мушу зрабіць, а ўвечары я гляджу, што з гэтага я зрабіў, што не зрабіў. І звычайны дзень праходзіць так, што ўвечары я зраблю гэты чэк-ліст і разумею, што ўсё тое, што было запланавана з раніцай, яно так і засталося запланаваным, на наступную раніцу можна будзе зрабіць. А не таму, што я ляжаў на канапе і нічога не рабіў, а проста таму, што штосьці іншае адбылося. Ёсць шмат пытанняў з пункту гледжання побыту, медычных, ёсць пытанне з легалізацыі, афармленнем дакументаў, сустрэчы з сябрамі, нейкія мерапрыемствы, нейкія іншыя рэчы, якія, ведаеце, калі казаць пра класіфікацыю задач, што вось ёсць вельмі істотная і тэрміновая, неістотная, нетэрміновая, вось я у тых квадратах рухаюся, а не дастае часу на істотнае, але нетэрміновае. Але я буду штосьці рабіць з гэтым. Але дні адбываюцца такія даволі насычаныя. Звычайна так. То бок вельмі я шчаслівы чалавек тым, што ёсць шмат сяброў, ёсць шмат людзей цікавых, каму хацелася сустрэцца. І як бы я не ўнікаў ад вось такіх сустрэч, часам хочацца схавацца і штосьці парабіць, што даўно хацелася зрабіць, напрыклад, тэксты тыя ж паднаўляць. Звычайна нейкія цікавыя праекты, нейкія рэчы, у якіх я сапраўды магу ці што сказаць, дапамагчы, я пагажаюся удзельнічаць. Часам бывае нават для сябе не вельмі чакана, вось раз захацелася, пагадзіўся. Я параўноўваю гэту сітуацыю з тым, як вось калі нейкага хлапчука 5гадовага ці 3гадовага нават лепей пасадзіць у нейкі пакой, там будуць розныя цацкі ляжаць там па ўсім пакоі, то ён будзе кідацца спачатку да адной, потым да другой, потым да трэцяй, потым да чацвёртай, пагуляецца крыху і да іншай пабег. Вось гэта такая несістэматычнасць назіраецца зараз і ў тым, як я адначасова спрабую рабіць вельмі шмат справаў розных. Марыя Калеснікава і Віктар Бабарыка цяпер жывуць у Берліне, у Германіі. Ці запрашалі вас у Германію? Чаму вы не тут, не паехалі сюды? Так, у самым пачатку, калі мы яшчэ былі ў краіне, адпаведная прапанова гучала, але я знаходжуся ў Польшы, і я свядома абіраў Польшу. Па-першае, мая сям'я, сястра, пляменнік, шмат хто з сяброў знаходзіцца ў Польшы. Па-другое, у Польшы знаходзяцца большасць, пэўна, з беларусаў, якія былі вымушаны з'ехаць за мяжу.
Польша гасцінна прыняла ўсіх, і зараз яна з'яўляецца самай беларускай краінай па колькасці пераехаўшых. Таму для мяне цалкам натуральна, што я таксама разам з усімі апынуўся ў Польшы. І таксама да Беларусі бліжэй крыху, чым, напрыклад, з Кельна. Амаль радзіма. Калі пад'ехаць, мне вельмі падабаецца і беларуская, і польская частка Белавежскай пушчы. Мы разумеем, што пушча гэта адна, розніцы ніякай няма. Вось калі ты знаходзішся каля Белавежы, можаш уявіць, што ты там і з беларускага боку знаходзішся. Вы цяпер таксама вельмі шмат вандруеце. У вас была цэлая турнэ па Польшчы, вось яно скончылася такім вялікім канцэртам у Варшаве. І ў Берліне вы былі вось пару дзён таму. Вы гэта робіце для сябе ці для людзей, каб з імі сустрэцца? Па-першае, все, што я раптам раблю для людзей, яно і для мяне, таму што атрымліваеш асалоду ад таго, калі з людзьмі можаш паразмаўляць, а калі бачыш, што іх змяняецца настрой пасля такіх сустрэч, гэта вельмі натхняе мяне, і таму, канешне, я з задавальненнем гэтай сустрэчы раблю. Але ўсё ўжо падарожжы гэта было выключны выпадак, што з нагоды там выставы кніжнай у Ляйпцігу і з нагоды вось таго мерапрыемства, якое было ў Берліне, праз шмат узгаднення мне дазволілі 2 разы выехаць з Польшы, а зараз я, як усе, чакаю на легалізацыю, на дакументы. Нават не як все, нашай групе там былі пэўныя дамоўленасці крыху хутчэй робяць дакументы. Ужо ёсць тыя шчасліўцы, якія ўжо атрымалі гэтую дэцызію па міжнароднай ахове. Я пакуль чакаю, спадзяюся, таксама, можа быць, хуткім часам будзе прынята рашэнне, і тады можна будзе зноў думаць пра падарожжанне. Зараз здаецца нам все непахіснае і маналітнае, толькі дрыжыць сцяна, падае долу тынкоўка адбітая, хтосьці адкажа не, хопіць сумленнага слова аднога і не стаяць сцяне, і не баяцца болей нічога, быць сабою, што можа быць прасцей, жыць з любоўю у павазе да людзей, болей не хлусіць і не баяцца ніколі, болей ніколі не пазбаўляцца годнасці ды волі, Гэта будзе звычайны дзень, можа праз месяц, а можа і заўтра. Сонца разгоніць цень, толькі яшчэ пачакаць крыху варта, каб гэты дзень настаў. Рабі, што належыць, і будзе, што будзе, каб гэты дзень настаў. Будзь беларусам, і разам мы будзем быць сабою, што можа быць прасцей, жыць з любоўю у павазе да людзей, болей не хлусіць і не баяцца ніколі, болей ніколі не пазбаўляцца годнасці ды волі, Пару дзён таму вы былі ў Берліне у тэатры Максіма Горкага. Там была прэзентацыя ў гонар гадавіны выдання Закамерона на нямецкай мове. І тады 3 гады таму, калі была першая прэзентацыя, калі толькі выдавалі Закамерон нямецкай мовы, і цяпер таксама вы там сустракаліся з нобелеўскім лаўрэатам па літаратуры Герта Мюллер. Яна зачытвала урыўкі з Закамерона, яна ў захапленні ад вашай кнігі. Як гэта адчуваецца для вас? Я ў захапленні ад Герты Мюллер, таму што я вельмі ёй удзячны, таму што ўявіць тое, што нобелеўскі лаўрэат будзе чытаць апавяданне пачаткоўцы літаратурнага і пры гэтым яшчэ каментаваць, адказваць на пытанне, гэта сапраўды цуд. І самае цікавае, я распавядаў пра гэта акурат і Герце і ў Берліне на гэтай імпрэзе, што першым пачалося маё інкамунікада. У адзін з апошніх лістоў я яшчэ атрымаў ад таты звесткі, што будзе ў Берліне імпрэза, і што будзе чытаць менавіта Герта Мюллер
І там була ще така фраза: ти читав оповідання Герти Мюллер? Бо яна твої читала. Ось. І ось акурат на гэтай ноце супынілася камунікацыя, але гэта нота была такая вельмі моцная, і мне натхнення хапала для таго, каб разумець, што уже калі так адбываецца, што не толькі кніжка выйшла, што яшчэ перакладаюць на іншыя мовы, што робяць нейкія імпрэзы, што такія людзі ўдзельнічаюць, то пэўна штосьці ёсць у тым, што я пішу, і таму я вось пісаў, таму можа быць менавіта тая імпрэза ў Берліне, якая адбылася і пра якую мне паспелі распавесці, бо, напрыклад, пра купалаўцаў, пра спектакль я яшчэ не ведаў, пра іншыя нейкія рэчы не ведаў, вось пра гэта ведаў. Менавіта гэта мяне хутчэй за ўсё і натхніла рабіць далей, і гэта, можа, мяне і выратавала, таму што я быў увесь час заняты гэтым. Як вы думаеце, чаму вось менавіта ў Германіі так шмат увагі надаецца вашай творчасці? Як кажа нямецкае выдавецтва, Зуркамф, у мяне нямецкі выдавец, вельмі папулярным стала кніжка ў Германіі, і гэта хутчэй за ўсё адбылося таму, што ёсць спалучэнне пэўных фактараў. Па-першае, для Германіі, асабліва для ўсходняй Германіі, на жаль, гэта гісторыі, якія я распавядаю, гэта гісторыі, якія таксама маглі здарацца ў мінулым іх, і я ведаю, якую павагу надзяляюць немцы тым самым музеям в Штазі, і як яны не забываюць пра тое, што адбывалася. Па-другое, у мяне ёсць такі своеасаблівы ў Закамероне, як гэта зараз буду казаць, вайб, калі няма нянавісці. І мне здаецца, што гэта таксама пра немцаў, прынамсі пра тыя каштоўнасці, якія транслююцца, і гэта вельмі важна, што яны ёсць і што гэта адчуванне ёсць. Калі гэта так, то я буду вельмі ўдзячны, калі гэтая якасць выклікае у нямецкага чытача цікаўнасць да гэтага твору. Ну і ўвогуле там гумар, нейкае стаўленне пазітыўнае. Гэта можа таксама тое, што патрэбна сёння, каб крыху паглядзець з іншага ракурса на тое, што адбываецца ў тваім жыцці, і падумаць, можа тут таксама ёсць штосьці губарное, штосьці смешнае. Не, гэта мае, я б сказаў, нават не думкі, а мары пра тое, што адбываецца ў нямецкага чытача, чаму яны набываюць гэтую кніжку. А так, трэба іх запытваць. Мяне вельмі ўразіў Закамерон. Я чытала, напэўна, першае выданне на беларускай мове. Мой любімы аповед у Закамероне — гэта аповед пра снегавіка Машу, якую разбурыў канвойны. Для мяне гэта пра такую нематываваную агрэсію, пра слепое падпарадкоўванне правілам. Вось вы для сябе зразумелі, адкуль столь жорсткасці ў гэтых людзях? Я б не пагадзіўся з тым, што гэта нематываваная жорсткасць, і гэта агрэсія. Менавіта ў выпадку з гэтым снегавіком. Гэта значна горш. Гэта тое, што я таксама казаў пра гэта в Берліне, акурат чытала Машу і я Герта Мюллер, і яна таксама казала пра агрэсію, а я казаў, што мне падаецца, кожны чытач вырашае сам, бо калі чытач чытае, ён стварае сам кнігу ў сваёй галаве. Але мне, як чытачу гэтага апавядання, не як аўтару, падаецца, што ўсё ж такі гэты ахоўнік, ён проста баяўся. І ягоная матывацыя — гэта страх. Нават жах, можа, ў нейкіх. Ён штосьці сустрэў незразумелае ў жыцці. Штосьці крэатыўнае, штосьці такое своеасаблівае і нават прыгожае. І ён сустрэў тым месцы, дзе гэта не мусіць быць. І ён разумее, што калі ён не разбурыць гэта, то хутчэй за ўсё прыляціць яму. То бок яго могуць пакараць. Могуць пакараць, а могуць не пакараць, ён не ведае. Але нават калі ёсць самая маленечкая рызыка, што яго пакараюць, яму прасцей знішчыць. У дадзеным выпадку снегавіка, а бывае, на жаль, што прасцей знішчыць і чалавека, можа, не ў фізічным плане, а ў маральным плане, ці штосьці зрабіць, пазбавіць яго чагосьці, проста для таго, каб было крышачку больш бяспечна для сябе. Калі б ахоўнікі, калі б супрацоўнікі СІЗА і калоніі прачыталі Закамерон, што яны пра яго падумалі, як вы думаеце? Па-першае, мне падаецца, што шмат хто з іх чытаў Закамерон, бо гэта ж цікава, пэўна, гэта ж пра... Можа, яны нават сказалі, што тут не так, тут вось так трэба, бо гэтыя гісторыі, яны
гісторыі, якія адбываюцца штодзённа і ў розных варыяцыях. То бок гэта не штосьці такое унікальнае. А што яны падумалі? Ну, залежыць ад чалавека. Вельмі цяжка, нават калі ты чытаеш, нават калі глядзіш в люстэрка і сабе бачыш, заўсёды хочацца, каб там крыху больш прывабна выглядаў, крыху павярнуць твар, крыху там усміхнуцца. І кажуць, што тое адлюстраванне, якое мы бачым у люстэрцы, гэта не зусім тое, што оптыка працуе як след, але мозг наш інтэрпрэтуе гэта інакш крыху. Вось, і таму мы, калі бачым сябе на фатаграфіі, мы кажам, ты дрэнна сфатаграфаваў, вось люстэрку у мяне все добра атрымліваецца. І мне падаецца, што калі яны чытаюць, калі хтось з іх все-таки чытае, яны мусяць, вось нармалёвыя хлопцы, ахоўнікі тут вось нармалёвыя, а зэкі, зэкі і ёсць. То бок кожны бача свой бок гэтага медаля, хутчэй за ўсё так. Але спадзяюся, вось як я там спадзяваюся, што ёсць там нейкі цэнзурыён, вось такі ідэальны, які любіць чытаць вершы. Я спадзяюся, што ёсць ахоўнікі, якія пачыталі і сказалі, так, пэўна, штосьці трэба мяняць жыцці, бо так далей нельга. Вы не толькі пішаце кнігі, вы яшчэ пішаце песні, вы перакладаеце песні, распавядалі, што ў шыза перакладалі, хаця не малі ні інструмента, ні алоўка, як я зразумела. Як гэта магчыма і як можна быць такім таленавітым і разнастайным? Як гэта магчыма, вельмі проста бярэш і робіш. Можа, сперша трэба падумаць крыху, як зрабіць так, каб не згубіць тое, што ты робіш, але заўсёды можна знайсці выхад. Вось калі казаць пра той праект, які я рабіў з перакладамі, я усе заходы ў шыза думаў, як захаваць тое, што я там зрабіў. Бо у цябе 16 гадзін, ніхто цябе не адвлякае, ніякая ні кніжка, ні радыё, у цябе 16 гадзін нічога не рабіць. І у такіх умовах мозг патрабуе нейкага сілкавання, нейкіх задач. І адзіная праблема, як гэта вынесці, бо ты ствараеш, але у цябе няма ні паперы, ні алоўка, нічога. Вось, і першыя ўсе разы я рабіў праз... Ёсць пэўныя мнематэхнікі, з імі можна пазнаёміцца, там літаральна паўгадзіны хопіць, каб зразумець, як гэта ўсё працуе. У звычайным жыцці яно не вельмі патрэбна, бо мы карыстуемся там электроннымі прыладамі, ці можам занатаваць штосьці. А вось у сітуацыі шыза все гэтыя дрэўнія сродкі, якія там Цыцэрон яшчэ раіў, метад рымскага пакоя ці іншыя. Дарэчы, у Шэрлока Холмса там таксама апісаныя нейкія тэхнікі. У такіх умовах яно вельмі патрэбна. І я, на шчасце, там калісьці чытаў кніжачкі пра гэта і ведаў, як з дапамогай асацыяцый, з дапамогай нейкіх лічбаў запамінаць спісы доўгія. І потым я выходзіў, і там у мяне першыя 2 дні я проста гэты спіс аднаўляў, там у меня па 200, па 300 пунктаў таго, што я напрыдумляў, нарабіў. А апошні раз, калі там было ўжо 48 сутак шыза, я разумею, што будзе доўга, не ведаў колькі, ведаў, што будзе доўга. І таму я падумаў, не хачу болей рабіць спісы, не хачу болей рабіць асацыяцыі, хачу нейкім іншым чынам выцягнуць вялікі кавалак тэксту. Як гэта зрабіць? Я ўзгадаў пра Гамера і пра іншых бардаў старажытнасці, што яны ж не проста так рабілі радкі вершаванымі, пачалі рабіць вершаванымі і пачалі спяваць ўсё гэта. А таму, што ў нас мозг працуе так, што так лягчэй запамінаць. То бок мы песні, вершы запамінаем хутчэй. І ў мяне ў галаве, як у выканаўцы на гітары, там я па ўсякіх вандроках хадзіў заўсёды, ля вогнішча спяваў, слухаў песні. У мяне ў галаве там штук 500 гэтых песняў ёсць. Тэксты я добра запамінаю песню. Падумаў, калі я магу гэта рабіць з тымі песнямі, якія іншых аўтараў, я, пэўна, змагу зрабіць гэта і са сваімі тэкстамі. І вось такім чынам я пачаў перакладаць. Спачатку перакладаў тыя песні, якія мне падабаюцца на беларускую мову. Там і Бітлз, і нейкіх бардаў яшчэ з савецкіх часоў, якія спявалі, там штосьці з рускага року перакладалася, штосьці яшчэ з англійскага класічнага року. А потым раптоўна у мяне быў вялікі кавалак праекту. Я пераклаў усё, што я напісаў на рускам мове. Я калісьці там пісаў яшчэ да 2000-го, пэўна, года на рускай мове песні, потым пачаў беларускай. Я ўсё гэта зрабіў зараз па-беларуску, яно ўсё стала адноўленым. Гэта як быццам бы ремонт зрабіць, таму што новыя сэнсы, новыя рыфмы, песні як фейсліфт атрымалі.
Вось. А потым в галаве раптоўна пачала гучаць музыка, і пачалі пісацца новыя песні. Як гэта адбылося, я не ведаю, бо дагэтуль я без інструмента ніколі не пісаў, ну, але атрымалася. І кожны дзень я хадзіў па гэтай камеры, у мяне там, пакуль я не праспяваў усё тое ў галаве, усё тое, што я напрыдубляў раней, я новае не рабіў. І таму у мяне там у апошнія дні займала больш за палову дня толькі каб узгадаць все, што было нароблена. Ну і зараз лягчэй за ўсё было вытащыць з галавы выцягнуць з галавы тыя песні, якія былі першымі напрыдумляны, таму што іх я рэпетаваў там 48 дзён. Ну, а ты, якія апошнія рабіў, пакуль яшчэ да іх не дабраўся, але дабяремся, яшчэ можна наноў перакласці, калі будзе патрэба. У мяне ёсць хата, у хаце канапа, ля канапы ТВ, а ў ім цэлы свет. Мне ў навінах сказалі, всё навокал выдатна, але мне чагосьці ўсё не стае. Мне жыццё падаецца вельмі складаным, без праблем кожны дзень. Я праблемы знайду, потым безвынікова, але вельмі старана вырашаць іх спрабую сам сабе на бяду. А жыццё насамрэч няпростае, жыццё значна прасцейшае, і ўсе беды ад нашага розуму, як жа стаць нам трошкі дурнейшымі. Максім Знак сёння. Хто гэта? Ну, гэта я вось. Я беларус, які жыве ў Польшы. Я не ведаю, у дзяцінстве любяць запытваць, кім ты хочаш быць, калі вырасцеш. Вось, я б хацеў быць там, пісьменнікам, бардам, пра што мы размаўляем, але ведаю, што жыццё няпростае, як той спяваў. Вось, і каб жыць у Еўропе, трэба зарабляць грошы дастатковыя для камфортнага жыцця, і тут, пэўна, варыянт з літаратурай і спяваннем песні не вельмі падыдзе. Ну, прынамсі, пакуль ты спяваеш па-беларуску, пішаш па-беларуску. Але ж вы лічыце сябе пісьменнікам і бардам? Я так. Я лічу. Галоўнае, каб лічылі астатнія. Ну, калі ў нас будзе супадаць гэтае меркаванне, то я сапраўды буду пісьменнікам і бардам. А калі не будзе супадаць, то я буду графаманам. Але я спадзяюся ўсё ж такі, што будзе супадаць з большасці. Я буду маніторыць гэты момант. Калі раптам адчую, што не, тады ўжо трэба будзе казаць, што не. І зараз у меня есть яшчэ юрыдычная адукацыя, але вельмі складана быць юрыстам в іншай юрысдыкцыі. Хутчэй за ўсё я буду займацца праектамі юрыдычнымі, якія на ўзроўні тэорыі права, без прывязкі да канкрэтнай юрысдыкцыі. Гэта будзе хутчэй за ўсё не для працы, а проста як пэўныя праекты. І ёсць яшчэ ў мяне адукацыя бізнесовая, Executive MBA. Вось зараз я ў той галіне шукаю нейкія магчымасці для працы і разумею, што мне трэба навучыцца пэўным рэчам, і зараз вучуся. Гэта таксама займае пэўны час. То бок вы все-таки плануеце вось такую там бізнесовую ці юрыдычную працу нейкую шукаць? Я б хацеў, у ідэальным варыянце, я б хацеў займацца частку свайго часу працы бізнесовай, каб зарабляць грошы, і частку часу займацца для душы ўжо творчасцю, то бок сумяшчаць. Ніяк, калі у меня атрымаецца знайсці такі варыянт, каб парт-тайм працаваць, і пры гэтым, каб было дастаткова мне, каб здымаць кватэру ў Варшаве, прынамсі, там, і сям'ю утрымліваць, то ўжо так і будзем рабіць. А ці плануеце займацца палітычнай дзейнасцю? Я не ведаю, я і не планаваў займацца палітычнай дзейнасцю ў 2020 годзе, але сітуацыя склалася такая, што я апынуўся ў цэнтры гэтых падзей, і незалежна ад таго, што я хачу, не хачу зараз, я пэўныя рэчы мушу рабіць. Калі я магу штосьці зрабіць для падтрымкі, напрыклад, тых маіх сяброў, паплечнікаў, якія засталіся ў турмах, для таго, каб яны хутчэй апынуліся на волі. Калі я магу штосьці рабіць для таго, каб было лепей для беларусаў увогуле, якія апынуліся за мяжой, для беларусаў, якія апынуліся ў Беларусі, гэта мой абавязак ужо такі маральны гэта рабіць. Калі гэта лічыць палітыкай, то так, але мне здаецца, гэта не палітыка, гэта штосьці іншае, гэта грамадская дзейнасць, я б так вызначыў. Палітыка – гэта барацьба за ўладу, і барацьба за ўладу магчымая толькі тады, калі ёсць пэўныя механізмы, працуючы, як гэта барацьба вядзецца. І я дакладна не збіраюся
за нейкую ўладу тут змагацца у чужой краіне і займацца тым, што прынята зараз называць палітыкай. А хто з беларускіх палітыкаў дэмакратычных вам бліжэй сёння? Каго падтрымліваеце? Мне з беларускіх палітыкаў таксама, вось у мяне ёсць сяброўка Маша, да, яна кажа, што яна не палітык. Я вось нядаўна сустракаўся з Алесем Беляцкім, ён кажа, што ён не палітык. Там Вась Лапковіч, ён кажа, што ён не палітык. Я ведаю шмат выбітных беларусаў, якія маюць вельмі цэльную пазіцыю, якія могуць сказаць вельмі слушныя, правільныя рэчы наконт таго, што адбываецца ў свеце, і яны ўсе кажуць, што яны не палітыкі. Вядома, таксама у добрых стасунках і з Павлом Натушка, і з Светланай Ціхановскай, яе адвакат, яна моя кліентка, і я б сказаў, што ў мяне добрыя стасункі з усімі, а наконт палітычных праграм, прабачце, я не ведаю. Ну, я ввогуле не ведаю, ці існуюць у выразным выглядзе нейкія, ці могуць існаваць у выразным выглядзе зараз палітычныя праграмы, і я пакуль што не знаёміўся з гэтым бокам. Ну, вы ж, напэўна, чыталі інтэрв'ю, вы ведаеце, што кажа Марыя Калеснікава, Віктор Бабарыка, Павел Латушка, Светлана Ціхановская, вам вось Я ведаю не пра ўсіх. Я вельмі, па-першае, зараз чыталі інтэрв'ю, звычайна не атрымліваецца, трэба глядзець, а ў меня гэта вельмі дрэнна. Я вельмі дрэнна гляджу відэа. Я лепей чытаю, але не заўсёды. Я нават, калі вялікае інтэрв'ю з'яўляецца, я лезу там, дзе ёсць расклад па фразах, і мне прасцей тэкст прачытаць, чым паглядзець. Вось, я мала чаго глядзеў, тое, што кажуць Марыя Калеснікава, вядома, я ведаю, таму што гэта я глядзеў. Тое, што казаў Віктор Бабарыка, прынамсі, некалькі інтэрв'ю я глядзеў іх, і Алеся Беляцкага, і Марыны Золатавай, і вось Владзіва Лапковіча, і Паўла Северынца. Але я не магу сказаць, каб я там сашыў за ўсім, што адбываецца ў палітычным полі. Да гэтага зараз, на жаль, таксама часу не стае, і я спрабую займацца нейкімі іншымі рэчамі. У 2020 годзе вы ўвялі ў абарот тэрмін прававы дэфолт. Цяпер у краіне таксама прававы дэфолт, ці, можа, яшчэ горш нешта? Не, дэфолт, мы дасягнулі дна, і тут знізу пагрукалі, да? Дэфолт – гэта такі стан, калі ёсць невыкананне абавязкаў, то бок, калі, у эканамічным сэнсе, да? Калі дзяржава не можа выканаць свае абавязкі, напрыклад, перад крэдыторамі, гэта дэфолт. Прававы дэфолт – гэта калі не працуе адпаведныя прававыя нормы. Мы сталі сведкамі, што не працавала ў 2020 годзе. Мы ўсе гэта бачылі выразна. Зараз, мне здаецца, не палепшылася сітуацыя, хіба што пагоршылася. І я лічу, што калі ўжо ў нейкай краіне адбываецца прававы дэфолт, то гэта як сітуацыя з даміношкамі, якія стаяць у радок. Калі адна з даміношак падае, то яна пацягне за сабой астатнія. Калі штось адбываецца ў галіне выбаршанага права, то абавязкова будзе адміністрацыйнае, потым будзе і крымінальнае, потым крымінальнае дасягне і бізнес, то бок яно пашыраецца. Гэта як хвароба небяспечная, як анкалагічная хвароба, напрыклад. Вось. І пра гэта таксама варта думаць і казаць. І я нават пра гэта, вось, калі казаць пра юрыдычныя праекты, то адзін з тых юрыдычных праектаў, пра якія мне хацелася бы зрабіць, гэта менавіта такі кейс-стадій, якія ў нас былі прыкметы таго, што ў нашым заканадаўстве спрадвек было, што вось гэтая стрэльба, якая стрэліла, што дало такія магчымасці. І ў мяне на гэты конт было таксама створана пэўны курс, які застаўся. Зараз я збіраюся гэта аднавіць, і калі атрымаецца дамовіцца з ведучымі універсітэтамі, можа быць, праехацца размаўляць са студэнтамі, юрыстамі, можа, за ламні, то бок з тымі, хто ўжо працуе. Менавіта пра тое, што можна і што нельга рабіць справам, нават з добрымі нейкімі мэтамі, што ніякім разе нельга ў праву закладаць, таму што гэта прыводзіць да такіх вось наступстваў. Гэта не пра Беларусь выключна праект, гэта праект пра такія грунтоўныя рэчы юрыдычныя, адвязаныя ад палітыкі і прывязаны да
ситуация, калі, ну, хочется что-то спросить, хочется сказать, ну, нам не до законов, мы давайте вось тут, вось, каб всем лепей было, будем робіць вось так. Але не, так таксама нельга, нават у добрых мэтах гэты сродак, ён прывядзе да наступстваў, які будуць нядобрымі. У 20-м годзе ваша такой галоўная ідэя была ўсё рабіць па законе. Ці вы дагэтуль лічыце, што гэта была правільная, добрая стратэгія? Мне здаецца, выдатная была стратэгія ўсё рабіць па законе, і мы бачым, да якіх наступстваў гэта прывяло. То бок, калі ў 20-м годзе ўсё рабілі па законе, давялося парушаць закон іншаму боку, сістэматычна. То бок, кожны раз, калі нечага, не было чаго адказаць на тое, што было зроблена па законе, даводзілася рабіць нейкае беззаконне, і гэта было так добра бачна, што, ну, уплыў толькі пашыраўся. І плынь толькі набірала рух і моц з кожнай вось гэтай спробай штосьці зрабіць па законе. Так, гэта не прывяло да таго, што закон быў выкананы. Яно, ну, рэшце рэшты не магло прывесці, калі так разабрацца. Але ўжо нават самым такім зацятым людзям, якія казалі, што не, у нас все нармалёва, не, у нас все добра, стала зразумела, што не, у нас не нармалёва, у нас не добра, і прыкладаў гэтых мільён ёсць. То бок, гэта якраз такі, вось гэты стан дэфолта быў зафіксаваны вельмі надзейна і не адным, не двумя, не дзесяткам чалавек, а сотнямі і тысячамі. І на пачатку, калі гаворка шла толькі пра нейкія дакументальныя рэчы, і потым, калі яно прайшло ўжо да асабістых рызыкаў і скончылася, на жаль, усё гэтым крымінальным пераследам. Але зараз у нас паўнюткае разуменне сітуацыі ва ўсіх, нават не ў юрыстаў, все выдатна ўсё разумеюць. Але ж ці можна рэжым Александра Лукашэнка перамагчы выключна такімі законнымі сродкамі? Любы рэжым, ну, таксама, я не ведаю, што значыць перамагчы рэжым. То бок, я ведаю, што законныя сродкі немагчыма выкарыстоўваць тады, калі гэты стан правового дэфолта. Але стан правового дэфолта – гэта правая практыка. Гэта тое, што робяць тыя людзі, якія зараз на месцах гэта выконваюць. Як тады, так і зараз у нас ёсць праўнікі, там нейкія суддзі, нейкія пракуроры, і ёсць пэўныя законы, якія выконваюцца. І ў любы момант яны могуць пачаць іх выконваць добрым чынам. Гэтага не здарыцца, вядома. То бок гэта немагчыма, на мой погляд, да жаль, гэта немагчыма, таму што сістэма, якая становіцца на шлях рэпрэсіі, мы ў гісторыі гэта шмат разоў бачылі, яно толькі нарастае. То есть вельмі цяжка спыніць і даць адваротны ход. Гэта патрэбны вялікія высілкі і нейкае жаданне гэта зрабіць перш на ўсё і, пэўна, нейкі склад абставін. Таму, не, я, разумела, не лічу, што зараз можна нават штосьці атрымаць ад нават нейкую скаргу падаць. Дарэчы, я, калі ўжо апынуўся за кратамі, я ўжо ні адной скаргі не падаваў, таму што, ну, апроч апеляцыйнай там скаргі на свой прысуд, таму што мне было разумела, што гэта толькі асалоду нейкую атрымаюць тыя людзі, якія будуць разгледжваць гэтую скаргу і там здзекавацца, адмаўляючы ў ёй. То бок, у такой сітуацыі, вядома, не трэба рабіць гэтых крокаў, трэба рабіць іншыя, але якія я не ведаю. То бок, простых адказаў тут няма, іх трэба шукаць. Калі штосьці я зразумею, я об этом скажу. Дзесьці ўверсе, вышэй за высокія зоры, там, дзе губляецца ў небе шпіль вітага храму, хтосьці сядзіць, немагчыма магутны і добры, сыпле сняжынкі іскрыстыя проста ў Алтаву. Стане паўшостаю снежань на Карлавым мосце і паглядзі ў захапленне на пражскія гмахі. Пройдзе хвіліна, ты будзеш сваім, а не госцем. В сэрцы адчуй гэта ўсё, храмы, вуліцы, дахі. Казачны, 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 казачны горад. Калядная прага чакае новага году.
рисашках кожнага дому, ва ўсіх колькі ёсць іх, такое імкненне да прыгажосці. Тыя, хто кажуць, што горад гатычны, змрочны, хай прыязджаюць пабачыць на ўласныя вочы. Кроў у мінулым тут брук не раз фарбавала, але марыла прага стаць казкай і казкаю стала. Вам каля 40 год, як і вашым калегам, напрыклад, Марыі Калеснікавай, і ў нармальнай сітуацыі гэта якраз тое пакаленне, тыя людзі, якія звычайна кіруюць краінай, развіваюць краіну. У нас, на жаль, гэтыя людзі ці ў турме, ці ў выгнанні. Што гэта значыць для Беларусі? У нас я бы не вызначаў па ўзросце людзей, якія ў выгнанні ці ў турме. Мне здаецца, гэта не зусім так, бо шмат было людзей, якіх закранула гэта ўсё. І гэта была і моладзь, 30-гадовыя, 40-гадовыя, і 60-гадовыя. І нават здзіўляешся, калі бачыш, колькі рознага ўзросту людзей з розных абсалютна нейкіх сацыяльных груп прымалі ўдзел. І гэта, дарэчы, сведчыць пра тое, што гэта нацыянальная была падзея, а не нейкая там, як хтосьці хоча падаць, там 40-гадовыя бізнесоўцы, умоўна кажучы. Не, гэта было не так. І калі ўжо мы спрабуем вылучыць, каго страціла Беларусь у гэтым выніку, адказ будзе горшы, чым страта там з пэўных 40-гадовых. Адказ будзе такі, што найперш ахвярамі сталі тыя людзі, у якіх больш за ўсё ў сэрцы атазвалася рэакцыя на несправядлівасць. Тобто яны бачылі несправядлівасць, і яны асабіста вырашылі штосьці зрабіць. Нават калі яны разумелі, што нічога не атрымаецца, зараз шмат хто кажа, што яны ўсё разумелі ад пачатку, яны ўсё адно гэта рабілі, бо гэта, гэта іх ідэнтычнасць. Гэта тое, што яны лічылі адзіным мажлівым і вартым. Вось. І калі мы пачынаем думаць, што страціла краіна, калі такія людзі амаль усе былі альбо вынішчаны, альбо былі вымушаны схаваць усе свае сапраўдныя пачуцці, нічога не казаць, нічога там, ні ў чым не ўдзельнічаць і толькі сядзець і чакаць, а ці не прыйдуць, не пагрукаюць у дзверы, то галоўнае, што страчвае краіна, страчвае гэтую ініцыятыву. Яна страчвае гэты крэатыў і страчвае жаданне рабіць не для таго, каб зарабіць нейкую там грошы ці пазіцыю, а для таго проста, каб стварыць штосьці. Вось адчуванне творцы. І калі такое утвараецца, то гэта само па сабе небяспечна. Калі яшчэ замест гэтага прыходзіць у якасці асноўнага матыватражах, як мы гаварылі, страх, то гэта небяспечна ўдвая. Таму вось гэтая страта, але сапраўды вельмі шмат людзей з маіх сяброў, менавіта майго пакалення, яны зараз апынуліся тут, таму што яны ў 20-м годзе актыўна сябе паводзілі. І гэта можна толькі ганарыцца тым, што пакаленне такое. Але калі мы палічым усё ж такі па колькасці, возьмем матэматыку і палічым, колькі 40-гадовых беларусаў з'ехала, а колькі засталося в Беларусі, болей засталося ў Беларусі. Яны пэўна маглі б кіраваць, як вы кажаце, калі там прынята, што я не ведаю, дзе там прынята, у нас, здаецца, такога прынята ніколі яшчэ не было. Але калі, там был адзін выпадак, але мы ўжо ведаем, чым ён не скончыўся. Дык вось, яны там нібыта ёсць, але сітуацыі, калі яны не могуць свае думкі фармуляваць, выказваць і рабіць, што захочацца, то іх, можа, палова там ёсць, ці чвэрць, ці можа нейкі ввогуле 1%. Таму што калі рэпрэсіі адбываюцца ўнутры, у душы, калі ты рэпрэсуеш сваё натхненне і сваё жаданне зрабіць штосьці, што у цябе вось гэта сацыяльная нейкая функцыя. Бо альтруізм і жаданне рабіць штосьці для грамадства — гэта тое, што рухае грамадства наперад. Яно заўсёды так адбывалася. Ёсць кар'ерызм, ёсць кан'юнктуршчына, ёсць сапраўдны альтруізм, ён сустракаецца. У 20-м годзе мы былі шчаслівыя, што ён сустракаўся вось проста кожны дзень на вуліцы, мы выходзілі, бачылі шмат разоў прыкладаў. Я вельмі
спадзяюся на тое, што гэта вернецца, таму што гэта быў цудоўны час, калі людзі так адчувалі. І мне здаецца, калі казаць пра тое, што рабіць, асабіста для мяне адказ, пакуль я нічога іншага не магу прыдумляць, я б хацеў рабіць, каб гэтае адчуванне вярталася. Хаця б да тых, хто з'ехаў, бо яны былі ў гэтым усім, а зараз яны іншыя. Хаця б праз іх яно транслявалася там на родных, якія засталіся. Хаця б праз родных на кагосьці яшчэ. Гэта такія, можам сказаць, нацыянальная ідэя наконт творчасці, натхнення, альтруізма, ўзаемадапамогі, і ад гэтага толькі добра можа быць. А вы верыце, што гэтыя люди актыўныя, яны ўсё ж такі вернуцца ў Беларусі, будуць кіраваць краінай? Шчыра кажучы, я думаю, што большасць тых, хто з'ехала, не вернецца ў краіну. Нават калі заўтра ўжо, напрыклад, заўтра здараецца цуд, там нейкая, не ведаю, камета зваліцца ці што, і я зараз маю на ўвазе, што адбудзецца ва ўсіх, хто зараз кажа з гэтай недарэчнай рэчы па тэлевізары, напрыклад, там нейкіх там прапагандыстаў, яны хопана і пачынаюць казаць усё наадварот. І пачынаецца там нейкія амністыі, штосьці яшчэ. Калі мы паглядзім на тое, што зараз у людзей ёсць, так, канешне, шмат хто прыедзе ў Беларусь, прыедзе да родных, прыедзе да сваякоў, можа нават вернецца назаўсёды. Але вельмі шмат, ужо прайшло 5 гадоў, 6 гадоў. Да? Шмат у каго ёсць школы і дзіцячыя садкі. Гэта тое, што кажуць, найбольш такі трывалы якар для чалавека. У кагосьці ёсць маёмасць, у кагосьці ёсць добрая праца, якую нельга перанесці ў Беларусі. Іх ужо ёсць лодка. Яны ўжо страцілі тое жыццё, якое было ў Беларусі, шмат каго з іх, яно напоўніцу знішчана. Тут ужо яны пабудавалі новае жыццё, бо людзі вельмі актыўныя, і людзі могуць рабіць добра. Яны гэта зрабілі, ім трэба зруйнаваць яго зараз, адмовіцца ад яго і пачаць зноў будаваць нанава, хутчэй за ўсё, жыццё ў сваёй роднай краіне. Я спадзяюся, што знойдзецца шмат тых, хто, нягледзячы на ўсе гэтыя вялікія высілкі, ўсё ж такі знойдзе натхненне вярнуцца, нават калі тут добра уладкаваўся. Але я думаю, што шмат хто вырашыць, добра, окей, я буду беларусам Польшы, я буду беларусам Германіі, я буду беларусам в Англіі, я ж магу падтрымліваць Беларусь там. Калі Беларусь там, дзе беларуская мова, я заўсёды беларус. І гэта таксама нармальная пазіцыя. Але гэта не робіць сітуацыю лепей для беларусаў. Аднак у Беларусі, я зноў кажу, засталося вельмі шмат добрых, таленавітых, цудоўных людзей, якія, калі гэта все адбудзецца раптам, прыляцяць іншапланецяне, я не ведаю, як гэта можа адбыцца. Я просто кажу, што калі раптам зменіцца рыторыка на супрацьлеглую, то гэтыя таленавітыя людзі змогуць сапраўды сабе рэалізаваць напоўніцу, і пойдзе нейкі рух да канструктыву ўкраіны цалкам у дзяржаве. Беларусаў шмат. Тыя беларусы, якія не вернуцца, могуць падтрымліваць тыя, якія будуць. То бок, там ужо ўсё наладзіцца. Трэба будзе проста рабіць, а гэта мы ўмеем. А вы самі вернецеся? Я сам верну. У меня ввогуле проста адказаць на пытанне. У мяне нічога няма, пакуль што ні працы, ні дзіцячага садка, ні власнасці сваёй. І ўвогуле асноўная мая прафесія ўсё ж такі юрыдычная, і я юрыст па беларускім праве, і калі раптам спатрэбяцца мае паслугі ў краіне, а мне здаецца, што працы для юрыстаў вельмі шмат, вельмі шмат працы для юрыстаў, то таксама гэта мой абавязак гэта зрабіць. А як вы думаеце, беларусы дачакаюцца справядлівасці? Конечно, беларусы дачакаюцца справядлівасці. Все дачакаліся, і беларусы дачакаюцца. Справядлівасць можа быць у розных формах, але дачакаюцца. І я думаю, што пры нашым жыцці яшчэ дачакаюцца. У меня есть такая песня «Хутка», все скончыцца хутка, ще пры нашым жыцці. Наше жыццё такое, яно доўгае, і
калі мы кажам так 5 гадоў гэта вельмі шмат, але калі мы кажам пра гістарычныя нейкія працэсы, у нас ёсць прыклады той же салідарнасці польскай, у нас ёсць прыклады шмат чаго іншага, і у параўнанні гісторыі, ну, і на жаль, і на шчасце гэта не шмат 5 гадоў. Гучыць вельмі аптымістычна, так. А я ўвогуле такі вельмі аптымістычны чалавек. Мы з вами размаўлялі за дзень да вашага затрымання 8 верасня, тады ўжо Марыя Калеснікова была затрыманая, і я ў вас тады запытала, ці баіцеся вы. Вы казалі, што, ну, вядома, страх ёсць, але трэба ўзважваць гэты страх сёння ад страх затрымання і страх ад там, які будзе праз 5, праз 10 год таго, што будзе з краінай. Вось цяпер пасля вашага турэмнага досведу, пасля ўсяго таго, што здарылася, вы як думаеце, вы тады правільна ўзважылі гэтыя страхі? Ну, гэта сітуацыя асабіста маральнага выбару. Для кожнага тут няма такога адказа, які трэба казаць, што вось гэта адзіны правільны адказ. У кожнага свой адказ. Для мяне у такіх сітуацыях блізкі той адказ, які я даў тады, і я яго падтрымліваю. Пра гэта таксама я пасля яшчэ ўпэўніўся гэтым, таму што перачытаў шмат кніжак, дзе таксама была сітуацыя маральнага выбару, былі наступствы пры рызыкі, былі наступствы пры тым, калі крыху прыняць рашэнне больш, скажем так, рацыянальнае з пункту гледжання ўласнай бяспекі, але потым, як у адной добрай кніжцы напісана, што кожны раз, калі глядзіш на сябе у люстэрка, калі голішся, то з люстэрка на цябе будзе глядзець такі маленькі чалавечак. Вось, і ты кожную раніцу з ім будзеш сустракацца позіркам. Вось, таму трэба, каб для цябе асабіста, калі ты будзеш адчуваць, што гэта, ну, не тое ты зрабіў, то дрэнна. Калі думаеш, што так і трэба, ну, будзеш з усмешкай свой адбітак узірацца. У Беларусі будучыні вы кем хочаце быць? Я сабой, быць сабою, што можа быць прасцей. Ну, то бок, калі казаць, мне там хтось з вашых калег запытываўся там пра нейкія дзяржаўныя пасады, но я дакладна не бачу сябе ў ролі там ні міністра, ні якага, таму што мне здаецца, што я непрыдатны да... Ну, то бок, праектная праца гэта адно, працэсная праца гэта зусім іншая. А гэта працэс, і працэс бюрократычны, я крыху іншага кшталту асобы. Караблі жывуць у моры, і няма для карабля больш вялікай небяспекі, чым нязнаная зямля. Каля рыфаў ды на скалах даўні звычай ёсць такі, нібы сімвалы надзеі ставяць людзі маякі, людзі маякі. На забытай Богам выспе адзін толькі чалавек, ён даглядчыкам працуе весь свой невясёлы век. Ён збірае палец дровы, надакушала наскрозь, але свеціць маяк мору, і няважна, хто там ёсць. Без стомы і без стогнаў ён свеціць уначы і не пытае, хто ідзе першым дапамагчы. Калі ўжо рабіць, дык не шкадаваць пасля, калі ўжо быць, дык быць як маяк. Так бывае, не па праўдзе пачынаюць людзі жыць, яны нават вырашаюць якой заўтра праўдзе быць. Ты глядзі на ўласны компас першым сапсаваць жыццё, не прызначыць людзям праўды, яна проста ёсць, ды ўсё. Ты знойдзеш апраўданні, ты зможаш ноччу спаць, але па гамбургскім рахунку праўды не схаваць. Калі ўжо рабіць, дык не шкадаваць пасля, калі ўжо быць, дык быць як маяк. Дасягнуць каб годнай мэты, ахвяруй сабе ўсяго, ды не іншых, нельга гэта і не вартае таго. Я як усе, каб апраўдацца, зручна кожнаму казаць, і вялікая спакуса першы раз паспрабаваць. Не трэба выключэнняў, не трэба пачынаць, бо першай подласці ніколі апошняй не бываць. Калі ўжо рабіць, дык не шкадаваць пасля, калі ўжо быць, дык быць як маяк.
Дзеля будучыні светлай вырашай, як будзеш жыць, толькі не загадвай іншым, што ім думаць і рабіць. Адабрайся штосьці хочаш, каб назаўтра лепш было, толькі заўтра не настане, бо скрадзеш яго святло. Няпэцкай ідэалаў, няпраўдай да лухтой збудуеш на слязінках помнік хіжасці сваёй. Калі ўжо рабіць, дык не шкадаваць пасля, калі ўжо быць, дык быць як маяк. Караблі жывуць у моры, і няма для карабля больш вялікай небяспекі, чым нязнаная зямля. Каля рыфаў ды на скалах даўні звышы ёсць такі, нібы сімвалы надзей, ставяць людзі маякі, людзі маякі. Без стомы і без стогнаў ён свеціць уначы і не пытае, хто ідзе першым дапамагчы. Калі ўжо рабіць, дык не шкадаваць пасля, калі ўжо быць, дык быць як маяк. Калі ўжо жыць, дык не шкадаваць пасля, калі ўжо быць, дык быць як маяк, як маяк, як маяк, каб не шкадаваць пасля.